Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. І сёння маім суразмоўцам будзе дудар, майстар па вырабе музычных інструментаў Дзяніс Сухі. Добрый дзень, Дзяніс. Добрый дзень. Шмат пра што хацеў бы з вами пагаварыць, але пачну нашу сённяшнюю размову з не вельмі прыемнай абвесткі. Сёння абвесцілі прысуд нашым калегам, журналістам Белсат Кацярыне Андрэевай і Дар'яй Чульцовай. Іх абедзвюх прызналі вінаватымі ў арганізацыі пратэстаў і прысудзілі па 2 гады калоніі. Адправілі маладых дзяўчат у калонію за тое, што яны выконвалі свае прафесійныя абавязкі. Дзяніс, і я з гэтай нагоды хацеў бы вось такое першае пытанне. Безумоўна, калі здараюцца нейкія цяжкія часы, складанасці ў жыцці, я, да прыкладу, я ведаю, што шмат хто з людзей шукае, можа быць, не паратунку, а супакою, ці там, каб выйсці з нейкага дрэннага настрою, здабыць сабе больш баявы ў музыцы. От вы маглі б нешта такое, вот як дудар, параіць? Вот у нас же ж у дудароў у вас са старадаўніх часоў былі нейкія такія мелодыі, нейкая музыка, якая узнімала дух, узнімала настрой і давала людзям веру ў тое, што будзе ўсё добра, што ўсё зменіцца, што мы пераможам. Не, это тое, што мы пераможам, гэта безумоўна. Будзе гучаць дуда ці не. З дудой, напэўна, гэта будзе весялей. Так от казаць, што з даўніх часоў вельмі цяжка. Мы не ведаем, што было даўніх часоў. Дуда — это наогуле рэканструкцыя традыцыі. Традыцыя сама прыйшла ў заняпад. Але, да, музыка, з музыкай, мне здаецца, праз музыку можна як бы негатыўныя эмоцыі неяк сябе вылучыць. Цяжка гэта сказаць, таму што ў розных людзей гэта па-рознаму. Кожны чалавек там слухае сваю музыку, як бы. Але вось вы як дудар, скажем, зараз маглі б тым людзям, якія, пачуўшы, скажем, вось гэты прысуд, нешта і у іх настрой сапсаваўся, яны, можа быць, пачынаюць страціць песімізм у душы, страта веры ў перамогу. Маглі б нешта такое зайграць, што уздымае такі дух? Я магу проста зайграць. Як бы наколькі гэта ўздыме дух, это ўжо як бы залежыць ад чалавека. Наколькі яго ўпаў дух, наколькі яму блізка гэта дударская музыка. Але я паспрабую. Давайте. Дякую. Адчуваецца, што ўсё ж такі ёсць такі ўздым. Скажыце, а ўвогуле, як я бачыў, скажем, падчас вулічных маршаў, што вельмі часта сярод людзей шлі дудары менавіта, музыкі.
играли вот на дудах такую заводную музыку. І такое адчуванне, што у людзей пачыналі вочы свяціцца. Наколькі, на ваш погляд, ўсё ж таки музыка была неад'емнай частку тых працэсаў, якія пачаліся ў жніўні і працягваюцца, відаць, і па сёння працэсаў у беларускім грамадстве? Ну, як я ўжо казаў, што музыка, яна як бы вылучае нейкія эмоцыі, ну, як вы кажаце, уздымае дух і аб'ядноўвае людзей. Вось, збольшага музыкі, які займаюцца традыцыйнай музыкай, ну, найперш, таму што я займаюсь традыцыйнай музыкай, вось, яны прымалі удзел у гэтых акцыях, калі можна так казаць. І людзі цікавіліся, людзі збіраліся, слухалі іх, усміхаліся. Гэта было добра. А наколькі яны ўплываюць, музыкі, на працэс сам, так? А мне хацелася верыць, што ўплываюць. Ну вось глядзіце, вельмі былі папулярныя, ну зараз, па-першае, зіма асабліва не паіграеш на марозе, па-другое, рэпрэсіі вельмі ўзмацніліся, але пакуль была магчымасць, вельмі былі папулярныя дваровыя канцэрты, дваровыя выступы. Ігралі ўсе музыкі, пачынаючы ад генералаў айчыннага року, там Вольскага, Варашкевіча, Памідорова, Піта Паўлава і працягваючы музыкамі, іншымі, скажем, там, тэатральнымі пастаноўкамі, выступамі філосафаў і гэтак далей. І вось уздзеянне. Дарэчы, вось вам давялося выступаць дзе-небудзь у двары? Так, конечно, не аднойчы. Ну вот, і якое уздзеянне? Вот вы бачылі, як уплываюць вашы словы, ваша музыка, ваша дуда на людзей, якія вас слухаюць? Натуральна, ўплывала, конечно, не на ўсіх. Розным людзям падабаюцца розныя фарматы, розная музыка, але так, чалавек 10-15 гледашоў потым падыходзілі, распытывалі мяне, я расказваў пра дуду і пра спевы, спяваю. Ну, музыка з'яўляецца ж неад'емнай часткай культуры, а культура вельмі моцна ўплывае на паводзіны, на выхаванне чалавека. Ёсць такі дзеяч, магчыма, вы ведаеце, Міхаіл Казіннік такі. Так, да? У яго ёсць шэраг лекцый. І ён казаў, што грошы трэба выдзяляць на культуру. То бок культура, вось калі, ну, як это, не сотвори себе кумира, але все ж таки, ну, яна задае модель, это правильная культура, да, там, тэатральныя пастаноўкі, музыкі, яны задаюць нейкую модель паводзінаў людзей, і людзі, як бы, раўняюцца на гэтых людзей. Ось, на тых жа музыкаў, на тых жа актораў, мастакоў. Ось, таму культура, ну, музыка і непасрэдна культура вельмі важна і, ну, і вельмі ўплывовая на грамадства. Як вы, дарэчы, успрымалі і ввогуле якая ваша была рэакцыя, калі вы пачулі пра тое, што музыкаў, якія граюць на дваровых канцэртаў, затрымліваюць і адпраўляюць на суткі? Вось вядома, што, ну, фактычна, ну, я не ведаю, палова як мінімум, а то можа і больш музыкаў прайшлі праз Акрэсціна, Жодзіна, дзе там яшчэ там Павел Аракелян, Памідораў той жа самы, Уладзя Лянкевіч. Зараз сядзяць усе хлопцы з гурта «Разбітае сэрца пацана». Вось гэтыя прысуды. Я разумею, што на фоне сённяшняга прысуда журналістам ужо не так дзіўным это ўсё падаецца, як яно ўсё працуе. Але вот ваши ўражанні ад ўсёй гэтай сітуацыі. Ну, я асабіста ведаю шмат музыкаў, якія прайшлі праз гэта там. І натуральна, што гэта абурэнне. Ну, я ўжо і маральны сам, як бы гатовіўся. Ну, глядзіце, калі журналістаў, якія вялі стрым, асудзілі за тое, што яны там нібыта арганізоўвалі масавыя акцыі пратэсту, то музыкі, якія ўступаюць у дварах, яны тоже, можна сказаць, нейкія арганізатары. Не, ну, я чую, што вы хацеце знайсці нейкае рацыянальнае зерня ў гэтым. Напэўна, рацыянальнае зерня ў гэтым не трэба шукаць. Як бы можна і не выступаць і патрапіць таксама.
На жаль, да. Тым не менш, мяне вельмі, калі ўжо казаць пра гэтыя дваровыя канцэрты, мяне вельмі парадавала з аднаго боку, здзівіла вот тое, што беларусы нарэшце адкрылі для сябе айчынную музыку, айчынных выканаўцаў, айчынных ввогуле усіх, пачынаючы ад музыкаў і завяршаючы там акторамі, філосафамі, пісьменнікамі і гэтак далей. Як вы лічыце, вот гэта сапраўды такое адкрыццё, наколькі яно вот гэта адкрыццё можа змяніць беларускае грамадства? Так, гэта адкрыццё я чытаў колись па восені нават артыкул Арцемія Троіцкага, дзе ён апісваў і быў такі вельмі ўражаны тым, што адбываецца ў музычнай прасторы ў Беларусі. Ну, натуральна, што музыка ўдзейнічае на масы. І я мяркую, што яна паўплывае на светагляд і на далейшае жыццё. Я разумею, што з таго боку таксама гэта вельмі добра разумеюць і робяць такія закіды такога кшталту, але яны такія нейкія вельмі дзіўныя такія нейкія недаразвітыя. Вы пра якія закіды? Любімую не аддаюць. Вось такого кшталту. Таксама, з таго боку разумеюць, што музыка ўплывае на масы. І яны робяць таксама такія спробы. Вот придумать песню, любимую не отдают. Песню, вершы. Вот, так. Дарэчы, але калі ўсё ж таки мы кажам пра ўплывы, пра цікавасць да айчынных нейкіх вот дзеячоў культуры, ўсё ж таки вот гэта цікавасць да дваровых канцэртаў, да выступаў, яна была ўсё ж таки на ўзроўні, а вот давайте нам, я не ведаю, там, перамен, муры рухнуць, 3 чарапахі, у лепшым выпадку, вот, і ўсё. Ці давайте мы глыбей капнем, давайте паглядзім, што ж там за такая дударская у нас тут музыка, што тут у нас за нейкія там рокеры, а што яны сваё могуць зайграць, акрамя муры рухнуць. Не, мне здаецца, што людзі наогуле згаладаліся па нейкаму двіжу, па нейкаму менавіта у межах двара, да, тому што колькі я жыву там у новым раёне, у Сухарова, гадоў 5 я суседзяў асабліва не ведаў. Зараз я, калі хожу по свайму двару, я весь час вітаюся. Я думаю, што людзі просто згаладаліся па музыкі, па стасунках. Натуральна, што да, там перамен муры яны ўспрымаліся на ўра, але, напрыклад, калі я браў ліру, выходзіў у двор і распавядаў пра яе, лекцыю чытаў, потым іграў, таксама вельмі добра ўспрымалі. Дарэчы, я ведаю, што вы адмыслова не для нашага эфіра, а яшчэ раней, для тых часоў летніх, так бы мовіць, адрэпетавалі і ігралі на дудзе тыя ж самыя перамен. Можаце зараз зайграць? Не, перамен я не іграў, я іграў, здаецца, «Магутны Божа». «Магутны Божа»? Перамены-то ігралі іншыя, якія хадзілі. Не буду казаць, мабыць. Ну, на ўсялякі выпадак, да, зараз такая сітуацыя, што чым меней інфармацыі. Зараз з мароза досыць цяжка іграць, ось, і это такая дуда трошки іншая. Вот так, я іграў «Магутны Божа», здаецца, муры спрабаваў іграў. Зараз не рызыкнуў у эфіры сыграць гэта. Але іграў так. Ну, а «Магутны Божа» сыграеце? Троху хаця бы. Паспрабую, да. Добра. Зараз падстрою. Дарэчы, а на ваш погляд, які штуршок
уже не беларускаму грамадству, а беларускай культуры, беларускай музыцы далі вось все гэтыя падзеі апошніх месяцаў, апошніх паўгода. Мы уже ведаем, безумоўна, што па 1000, відаць, розных новых песен, кампазіцый паназапісвалі, такіх, якія былі народжаныя пад уздзеяннем вот гэтых апошніх падзеяў беларускімі рокерамі найперш, але там і іншымі музыкамі іншых накірункаў. Але наколькі гэта вот паўплывала на развіццё самой нашай музычнай культуры? Цяжка зараз сказаць, тому што я не валодаю такой статыстыкай. Калі эмацыйна, то так, мне здаецца, што там такі проста выбух быў. Але ўсё ж такі зараз жа у нас дзейнічае такі нейкі карантын, і вельмі мала зараз канцэртаў, вельмі мала сустрэчаў музычных, таму мне цяжка сказаць. Я зараз весь час сижу ў майстэрні, працую. Добра, а цікавасць, вот вы кажаце, у майстэрні цікавасць да, ну, ці, скажем, жаданне займець інструмент сярод беларусаў з'явілася? Тут все упираецца ў фінансавую магчымасць, тому што это інструмент майстравы, і ён не такі танны, і вось просто так вот, оп, хачу дуду, і пайсці адразу набыць яе, такога не бывае. Чалавек, ён прыходзіць да дуды праз некія, ну, то есть гэты шлях, ён такі, можна сказаць, доўгі. У меня есть такія замоўцы, з якімі я стасаваўся там на працягу некалькіх гадоў. Ну, потым яны замаўлялі інструмент. Але вось калі ты з імі стасуешся, яны нейкія пытанні задаюць, тады гэты інструмент атрымліваецца, ну, больш такі лепшы для іх, ну, як бы адпавядаючы ім. Вот. Узровень, ну, як шмат замаўляюць інструменты, я думаю, што ён не застаўся на нейкім гэтым узроўні, ну, які быў. Таму што нема ні канцэртаў, нема ні фэстаў, раней былі дударскія фэсты. Пасля кожнага дударскага фэста, напрыклад, калі былі канцэрты, калі былі нейкія майстар-класы, натуральна, у людзей здараўся такі эмацыйны ўздым, вот, хачу іграць, займець, і тады быў такі больш выбух. Калі все наладзіцца і будзе зноў, я думаю, што будзе больш цікавасці, нават, чым калі раней былі дударскія фэсты. Дарэчы, пра павелічэнне цікавасці. Тыя, з аднаго боку, мы глядзім, вот, што на такім эмацыйнай хвалі столькі новых песень было напісана, твораў нейкіх зроблена. Зараз такія рэпрэсіі, што ўсіх заціскаюць, што мы ўжо ўзгадалі пра тое, як колькі музыкаў адседзела суткі, і ўсё гэта, як вы думаеце, вот гэтая рэпрэсіўная машына, вот той же самы Наві Бэнд расказвае, што іх там паздымалі з усіх, там забараняюць іх песні, каб выконвалі там дзеці на нейкіх конкурсах і гэтак далей. Гэтыя рэпрэсіі, яны прыдушаць і знішчаць творчыя памкненні беларусаў. Ці наадварот, як кажуць, вот у такіх дрэнных умовах яшчэ больш ён будзе развівацца? Нет, натуральна не знішчыць. Напрыклад, я магу зрабіць такую аналогію з дрэвам, да? Што для музычных інструментаў, напрыклад, дрэва, ну, взяць той же клён, самы лепшы, які расце на глебе горшай, скуднай такой. І ён тады становіцца моцным і больш плотным. Вот, і больш падыходзіць для музычных інструментаў. Вось, таму гэтыя все рэпрэсіі, яны, мне здаецца, не будуць мець ніякі ўплыў, таму што ўжо не раз у гісторыі былі рэпрэсіі, і вось мелодыю, што раней я зайграў, гэта мелодыя 38-го ці 39-го года запісу. Ось, старая, якая засталася на запісах. Таму мне здаецца, што наадварот музыка будзе развівацца, будзе яднаць людзей. Вот, все будзе добра.
Мы ізноўку вяртаемся да гэтай сумнай, але ну можа быть дзесьці такой жыццёвай прымаўкі, што нас не забівае, то робіць нас мацней. Да, ну мне здаецца, што рэпрэсіі гэта так ад без, ну то есть ад нейкай безысходнасці, калі б яны хацелі задушыць культуру, і гэта трэба было рабіць з дапамогай культуры. Ось, трэба было рабіць нейкія нізкапробныя песні і все астатняе, замяшчаць это все больш такое узнёслае. Мне здаецца, гэта больш дзейна, чым вось проста ціснуць так вот тупа сілай, і ну это глупства. Ну ведаеце, спрабуюць замяшчаць, вон калі паглядзеце БТ і гэтыя іх суперпраграмы расследавання, вот эту апошнюю на фоне петлі там з музыкай «Пакарай іх Божа». Там... Ну вы ж бачылі, адразу зрабілі як бы алаверды ім. І гэта стала больш густоўна. Вот. Ну вельмі тоўста яны робяць. І я не ведаю, на якіх людзей это разлічана, но якіх я не ведаю, няма некае крытычнае мысленне зусім уж. Калі мы ўжо загаварылі пра, ну я не ведаю, развіццё беларускай культуры у далейшым і там рэпрэсіі, што яны наадварот яе больш падштурхнуць, можа быць, не дай бог, канешне, праз гэта такі штуршок атрымаць, але тым не менш пра будучае. Фонд культурнай салідарнасці зараз узяўся такую з ідэяй і выйшаў распрацаваць канцэпцыю рэформаў новай Беларусі. Як будзе рэфармавацца культура пасля таго, як зменіцца рэжым. А як вы лічыце, культуры беларускай ввогуле нейкая рэформа патрэбная ці не? Вот як па мне, моя першая рэакцыя была такая: дайце вы людзям творчым свабоду, яны самі далей спакойна будуць ісці куды трэба. Ці ўсё ж такі нейкія рэформы ў нейкай вось гэтай культурніцкай галіне варта было б правесці, на ваш погляд? Натуральна, рэформы патрэбныя. У меня жонка працавала ў культуры, ось уже год як звольнілася. Культура, яна менш за ўсё фінансавалася з бюджэта. То есть там былі смешныя заробкі вельмі. Ось, я думаю, што патрэбна рэформа, і ось раю паглядзець пра культуру лекцыю Михаила Казінніка. І ён вельмі так добра это все тлумачыць, такі эмацыйны чалавек, расказвае, іграе на скрыпкі, як это уплывае на дзяцей, сама культура это. Карацей, трэба, да. Натуральна, трэба і рэформа культуры, і трэба даць свабоду творчым людзям і падтрымліваць іх. Бок я ведаю, што за мяжой ёсць спецыяльныя фонды, якія падтрымліваюць мастакоў, таму што большасць мастакоў яны не зарабляюць вялікія грошы, а ім трэба як бы спакойна рабіць свае творы мастацтва, не баючыся, што заўтра не будзе чаго есці. Тое самае тычыцца і музыкаў. Але хто гэтым павінен займацца? Вот я, да прыкладу, прыхільнік таго, што ну і паўсюль ва свеце, ну шмат дзе ва свеце такі падыход, што ніякага, да прыкладу, міністэрства інфармацыі ну как бы не павінна існаваць, а міністэрства культуры. Яно як вот міністэрства такое, дзе сядзяць людзі і разважаюць, што там да культуры адносіцца, што не, што трэба падтрымаць, а што не трэба, вот яно патрэбна нам? Ці вот трэба такія, вот, як вы кажаце, фонды, якія будуць падтрымліваць? Мне здаецца, павінны быць фонды і ініцыятывы, то есть, ну, фонды, якія падтрымліваюць нейкія ініцыятывы. То бок у меня ёсць пару нейкіх такіх планаў на будучыню, што тычыцца дударскай традыцыі. Ось я хацеў бы увесці, ну, як бы это у музычныя школы. Ну, мне цяжка пра гэта сказаць, я не спецыяліст, ці патрэбна, напэўна, патрэбна на нейкім пэўным этапе міністэрства культуры, але яно павінна быць адкрытае, павінна быць адкрыта людзям, і яно павінна супрацоўнічаць. Як бы тое, што зараз робіцца, ну, таксама я вельмі далёка ад гэтага. Калі моя жонка працавала, я гэта бачыў ўсё знутры. Ось, і
у аддзеле, дзе яна працавала, в прынцыпе, працавалі, можна сказаць, энтузіасты. Таму што за такі заробак там, як бы, проста за заробак там ніхто не застанецца. Ну, я так зразумеў, што і калі ўжо дойдзе справа да рэформаў, то у вас ёсць прапановы таксама да тых, хто будзе рэфармаваць. Чтоб вот вы У меня есть прапановы, што датычацца менавіта дударскай традыцыі. Вот. То глобальныя нейкія прапановы, напэўна, это ўжо будуць іншыя людзі. Ну, ведаеце, з цаглінак складаецца дом, так што вот ваша Зразумела, цаглінка... я ведаю, што... Вот што б вы прапанавалі? Вот дударская традыцыя. Што б я прапанаваў? Зараз мы звяртаемся да адказнага за распрацоўку стратэгіі рэформаў новай Беларусі. Мікалай Халезін, слухайце, калі ласка, прапанову ад Дзяніса Сухі. Я спецыяльна не рыхтаваўся да гэтага, але ў мяне былі думкі рабіць, можна сказаць, такія вучнёўскія дзіцячыя дуды, і каб у некаторых музычных школах дадатковым інструментам, напрыклад, тых жа духавікоў, кларнетыстаў ці флецістаў, каб вучылі там іграць на іх. Бо я ведаю, што ва універсітэце культуры на народных духавых яны праходзяць дуду там колькі семестраў. Вот. Мне хацелася, каб гэта ўжо разуменне было са школы. Нават калі дзеці не будуць іграць далей, у іх ужо будзе вобраз этой дуды. І ўспрыманне, што дуда гэта нешта беларускае. Таму што калі ўзяць, напрыклад, Іспанію, да, там ёсць такі рэгіён Галісія, і там ёсць інструмент дуда іспанская, ну, галісійская, она называецца гайта галега. І гэта рэгіён, ён менш за Брэсцкую вобласць, і там 20 000 гайцерас, то бок дудароў па-іспанскі гайцерасы. 20 000 гайцерас, уявіце сабе, колькі гэта. Мы налічылі калісьці гадоў 10 назад каля 50 чалавек на всю Беларусь. Ну да, конечно, але вот будзе у нас у кожнай вобласці, ну не по 20 000, по 5 000 дудароў. І што гэта дасць беларускаму грамадству? Дуда такі інструмент, які, мне здаецца, ейны гук і ейная гісторыя, яна як бы дае такі штуршок цікавіцца мінулым сваімі продкамі. Напрыклад, я не толькі раблю інструменты, але і збольшага пытаюся неяк даследаваць. Вось, з Евгеном Барышнікавым мы не так давно ездзілі, ну, я думаю, вы ведаеце Евгена, так? Не так давно ездзілі у вёску, дзе жыў дудар, і знайшлі яго магілу. Я пайграў на магіле дудара. Вот. Я думаю, што гэта дапаможа чалавеку паглядзець унутр сябе і даведацца пра сваіх сваякоў. Таму што у кожнага беларуса, ну, збольшага ўсе беларусы, яны выйшлі з вёскі, там, ці ў другім, ці ў першым, ці ў трэцім пакаленні. Ось, нехта спрычыніўся да музычнай культуры, ці, ну, спеўнай культуры. Бок у мяне на вёскі, дзед быў спеваком, былі скрыпакі, стрыечны брат майго прадзеда быў лірнікам. Ва ўсіх беларусаў ёсць такі вось нейкі багаж традыцыйны. Я думаю, што дуда, яна дапаможа проста капнуць глыбей, калі людзі капаюць глыбей. То есть у іх ёсць тут карані, і гэта дапамагае глядзець у будучыню. То есть ёсць нейкая пора ззаду. Ну, як бы ад продкаў. І ў гэтым плане дуда, напэўна, дапаможа. Ну, я спадзяюся. Да, будзем спадзявацца, што ўвогуле і дуда, і беларуская культура, і беларуская музыка, яны яшчэ больш дапамогуць беларускаму грамадству неяк аб'яднацца, адрадзіцца, узмацніцца і гэтак далей. Ведаеце, я зараз прыгадаў, мы з вами на пачатку 2020 года записывалі, разважалі, шукалі беларускую нацыянальную ідэю. І я тады падчас запісу у вас спытаўся, а ёсць нейкая такая мелодыя, якую б вы маглі зайграць, ось стаць на чале калоны беларусаў і пад гэтую мелодыю
павесці іх вот да светлай будучыні, вот як музыка, як нацыянальная ідэя нейкая такая дударская, вы мне тады нешта зайгралі. Зараз, конечно, сітуацыя змянілася. Я не ведаю, думалі вы пра гэта, не думалі, але вот Думаў, да. вот ёсць нейкая такая мелодыя, якую б вот вы зараз зайгралі, каб неяк аб'яднаць беларусаў, узняць ім настрой і павесці да вот светлага будучага, якое яно ім зараз мроіцца. А мне здаецца, што мелодыі такой няма, што дуда сама як вобраз і ейны гук, неважна нават што іграць. Як бы вобраз і гук, ён як бы наперш уплывае. А мелодыя это ўжо другасная. Неважна, калі у тебя ёсць унутры, што даць людзям паказаць, неважна, што ты іграеш. Вот на сёння, гледзячы на тое, што адбываецца ў краіне, што адбываецца ў беларускіх судах, што адбываецца з людзьмі, якія пачынаюць там губляць, можа быць, надзею, што у іх нешта атрымаецца. Вот вы б зараз здольны былі б вот стаць і сказаць: хлопцы, дзяўчаты, все будзе добра, гайда за мной і вот зайграць. Гайда за мной, ну, мне здаецца, это такая адказнасць, мне так цяжка это браць. Ну, згубляюць надзеі, но это натуральна, як бы вельмі цяжка знаходзіцца ў такім стане працяглы час, канец зімы, а вітаміноз зноў такі ніхто не адмяняў. Як это сказаць, мне здаецца, я не такі лідар, які мог бы так вот стаць наперад на танкі. Калі гэта трэба, да, я магу гэта зрабіць. Але, ну, напэўна, зараз яшчэ не час. Ну, музыку, мелодыю ўжо там прадумваеце ў галаве, якую б можна было зайграць? А я кажу, неважна, просто іграць. Я, ну, не ведаю, ці можна так казаць, ну, выйдзе ў эфір, я калі хадзіў на маршы. Да, прызнаюся, да, хадзіў на маршы. Я пытаўся іграць нейкія мелодыі, але было вельмі столькі шмат людзей, што, ну, дуда не такі ўжо гучны інструмент, напрыклад, тая ж галісійская, яна гучнейшая. І яе, натуральна, там чуваць толькі, ну, там, в 50 метрах, 5-10 метраў, калі ідзе агромны натоўп, просто плотніком. Я просто выдаваў гукі. І это ўжо, як бы, уже было добра. Ёсць нешта такое у беларусаў ад вікінгаў, да, і вот ірландскія мелодыі заводзяць. Ну, наконт ірландскіх... Не, скажем, вобраз. Вобраз. Ну, мне здаецца, вобраз ірландцаў трошкі іншы, чым у нас, у беларусаў. Все ж таки да скандынаваў мы бліжэй, чым да тых ірландцаў. Но гэта мастацкі вобраз, да. Мне здаецца, ну, не варта шукаць недзе па-за межамі вобраз, трэба рабіць свой. Вот тут ён ёсць, ён з часам як бы набудзе форму і будзе бачна. Вот які вам бачыцца? То есть яшчэ не набыў форму. Я хацеў сказаць, які ён вобраз беларускага такога, я не ведаю. Ну, тут у кожнага розны вобраз. Я думаю, што так вось некую канкрэтыку даваць таксама не варта. Ну што ж, давайте на завяршэнне што-нибудь яшчэ такое. Хацеў сказаць жыццесцвярджальнае, але вы кажаце, што неважна, што іграеш, галоўнае, каб было з душой, з сэрцам, з вобразам. Так што давайте вобразна нам што-нибудь такое гераічнае. Что-нибудь героичное, добро. Урочистое, я бы сказал.
Дзякуй вялікі. Ну што ж, Дзякуй вам. выказваюць вам словы падзякі, пішуць: Дуда, герб, пагоня і шмат чаго іншае павінны набліжаць людзей да беларускасці. Дзякуй вялікі дудару Дзянісу. І пытаюцца ў нас, а рэзанансныя суды вы будете абмяркоўваць? Ну што ж, мы ўзгадвалі пра іх і зараз падчас размовы з Дзянісам, і да, будзем абмяркоўваць і надалей. Яшчэ раз нагадаю, што сёння нашыя калегі, журналісты Белсата, атрымалі па 2 гады за выкананне сваіх прафесійных абавязкаў. Мы таксама гэта абмяркуем у хуткім часе. Дзякуй вялікі. Дзяніс Сухі, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.